Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, нарэшце дачакаліся і да нас чарга дайшла для чарговага штотыднёвага эфіра у нашага выдатнага эксперта, палітычнага аглядальніка, гісторыка Александра Фрыдмана. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. У нас сёння вельмі напружаны дзень, горача у эфіры. Вось бачыце, я нават піджак быў вымушаны зняць, але адчуваю, што вы тут зараз сваімі каментарамі яшчэ больш гарачыні дададзіце, таму рыхтуемся. Дарэчы, ведаеце, мне неяк адзін з слухачоў, гледачоў нашага канала сказаў: мой самы любімы эксперт у вас гэта Фрыдман. Ён такі апокаліптычны аналітык. Падабаюцца яго апокаліптычныя аналізы і прагнозы. Не ведаю, наколькі гэта у прынцыпе кампліментам гучыць для вас. Ну але вот давайте да чарговай порцыі, не ведаю, наколькі там апокаліптычных, але прагнозаў і аналізаў. Напярэдадні інаўгурацыі Дональда Трампа, да якой засталося вось буквально лічаныя дні, рэжым Лукашэнкі, прапаганда Лукашэнкі раптоўна стала масава. Ну як масава, ужо два показана, трэцяе падрыхтавана, інтэрв'ю такое, так бы мовіць, прапагандысцкае з супрацоўнікамі амерыканскай службы радыёсвабоды. Гэта Андрей Кузнечык, Ігор Карней і Ігор Лосік. Что это азначае? Гэта нейкая дэманстрацыя таго, што паглядзіць Трампа, што тут у мяне ёсць, ці гэта канкрэтная прапанова для гандля, ці што, вот як вы ўспрымаеце гэтую ўсю сітуацыю? Ці паўторыць гэта тое ж самае, што прадэманстравалі нам таго ж самага Бабарыку, ці Калеснікаву, і ўсё, і ціха, спакойна, ніякага відавочнага руху наперад у гэтых пытаннях няма. Ну, наколькі я разумею, там яшчэ павінна быць, акрамя гэтых трох частак з супрацоўнікамі свабоды, яшчэ і чацвёртая частка з грамадзянінам Злучаных Штатаў, ну, паміж іншым грамадзянінам Злучаных Штатаў Юрыем Зенковічам. І, ну, драматургія яна зразумелая, сёння будзе трэцяя частка, заўтра будзе чацвёртая. Скажу шчыра, я звычайна такую прадукцыю канала ОНТ не гляджу, бо сярод нават тых беларускіх прапагандыстаў, якія ёсць, гэты канал, ён якасцю асабліва не адрозніваецца. Ну, ёсць, канешне, яшчэ канал СТВ, гэта яшчэ горш па якасці. Мы зараз я кажу нават не пра тое, што яны там распаўсюджваюць з наратывамі, там усё зразумела. Калі я кажу якасць, я маю на ўвазе, як яны гэта падаюць, якая там якасць прапагандысцкай працы, назовем гэта так. Вось, звычайна гэтыя фільмы, якія яны штампуюць, яны нецікавыя, яны аднолькавыя, яны абсалютна бессэнсоўныя, ну і дрэнна зробленыя. Гэтым разам, паколькі ўсё ж такі яны запланавалі серыял, скажу шчыра, я тут зрабіў выключэнне, я паглядзеў першую частку, я паглядзеў другую частку, ну і абавязкова пагляджу і трэцюю і чацвёртую, бо сапраўды цікава, што яны задумалі гэтым разам. Магчыма, ўсё звычайна банальна, гаворка ідзе пра тое, не гаворка ідзе, на наступным тыдні адбудуцца так званыя выбары, яны ствараюць такі пэўны прапагандысцкую такую атмасферу, накручваюць трошки, як яны зрабілі, напрыклад, на мінулым тыдні з Бабарыкам, актуалізавалі, так бы мовіць, кантэкст 20-го года, каб паказаць, вось 20-й год не паўторыцца. На карысць гэтай версіі сведчыць тое, што мы пачулі і ад Лосіка, Ігора Лосіка учора, і тое, што мы пачулі ад Андрэя Кузнечыка позаўчора. Бо насамрэч такіх антызаходніх наратываў там асабліва не было. Ну, былі банальнасці, тое, што Deutsche Welle фінансуецца нямецкай дзяржавай, радыёсвабода фінансуецца амерыканскай дзяржавай. Гэта ўсё банальнасці, усім вядомыя. Такой агрэсіўнай антызаходняй рыторыкі не было ні ў Кузнечыка, не было ў Лосіка. Там хутчэй за ўсё тое, што там магістральнай такой рысай праводзілася, што і той, і другой расчараваліся падзеямі тым, што было ў 2020 годзе, калі бы іх была магчымасць, яны б зрабілі ўсё інакш, што гэта зламаныя людзі, што людзі, у якіх былі
памылкі і якія гэтыя памылкі жадаюць выправіць, жадаюць атрымаць новы шанец і самі радыя пра тое, што 20-й год у Беларусі не атрымаўся. Ну вось такія наратывы яны, уласна кажучы, праводзяць. І гэта ўсё укладваецца ў канву выбараў 25-го года, што зараз павінна быць усё інакш, што 20-й год не паўторыцца, што мы з 20-м годам усё вырашылі, а тыя, хто працаваў у 20-м годзе, бачыце, у якім яны стане ўсе знаходзяцца, што Бабарыка, што супрацоўнікі Радыё Свабода. Магчыма, гэта толькі прапагандысцкі кантэкст. Але ёсць, канешне, асаблівасці. Но асаблівасці звязаны са знешнімі акалічнасцямі. Тое, што вы ўзгадалі. На наступным тыдні будзе інаўгурацыя Дональда Трампа, у Злучаных Штатах ужо канчаткова зменіцца ўлада, прыходзіць і распачне сваю працу новая адміністрацыя. І тут якраз напярэдадні, што робяць беларускія ўлады. Яны прапаноўваюць гэты серыял, які яны відавочна знялі, не ведаю, магчыма, нават у мінулым годзе, ну не учора і не пазаўчора яны яго знялі, гэта відавочна, а паказваюць яны яго менавіта на гэтым тыдні, перад тым, як Трамп прыйдзе да ўлады. Магчыма, яны пасылаюць пэўныя сігналы, што вось глядзіце, у нас ёсць супрацоўнікі Радыё Свабода, вось і у нас ёсць амерыканскі грамадзянін, мы вам яшчэ раз пра гэта нагадваем, мы вам гэта паказваем, мы чакаем ад вас канкрэтных прапановаў. Магчымы іншы варыянт, што ўжо ёсць пэўныя дамоўленасці, што ўжо нават праведзены перамовы і нават рэжым Лукашенка можа і вырашыў для сябе, што гэтыя людзі будуць вызвалены. Хацелася б прынамсі верыць у гэтую версію. Тады гэта таксама мае пэўны сэнс. Гэта апошняя магчымасць выкарыстаць там Лосіка, Карнея, Кузнечыка і астатніх у прапагандысцкім ключы. Калі сябе уявіць сябе сапраўды такое, што яны будуць памілаваны Лукашэнкам і вызвалены, ну тады ўсё на гэтым прапагандысцкая гісторыя звязаная з імі скончыцца. Вось. Так што тут версіі розныя магчымыя, пачынаючы ад таго, што гэта проста гульня беларускіх уладаў напярэдадні выбараў. Магчыма, гэта сігнал амерыканцам, а магчыма, што гэта фіналізацыя пэўных дамоўленасцяў, якія былі. Тут вось што цікава. Калі мы паглядзім з таго, што было на гэтым тыдні, былі цікавыя навіны, звязаныя з Кубай, якія ускосна, мабыць, і тычацца і Беларусі. Справа ў тым, што адміністрацыя Байдена, што раз-пораз адміністрацыя, якая сыходзіць, яна прымае вось такія рашэнні, якія адцягваліся да апошняга. Так бы мовіць, рашэнні інвестыцыі ў будучыню. Я б іх так назваў. І гэта зрабіла адміністрацыя Байдена ў дачыненні да Кубы. Яны выкарысталі Кубу са спісу краінаў, якія падтрымліваюць тэрарызм. Гэта вельмі добрая навіна для ўрада, для кубінскага ўрада, але ці нешта з гэтага будзе, яшчэ адкрытае пытанне, бо тая адміністрацыя, якая прыходзіць, яна хутчэй за ўсё будзе праводзіць жорсткі курс у дачыненні да Кубы, так што магчыма праз 2-3 тыдні Куба ізноў з'явіцца ў гэтым спісе краінаў, якія падтрымліваюць тэрарызм. Але адміністрацыя Байдена чакала ад кубінцаў канкрэтнай рэакцыі на гэтае рашэнне. І гэтая рэакцыя паследавала. Ужо на наступны дзень, праз некалькі гадзінаў нават, кубінскія ўлады прынялі рашэнне вызваліць больш за 500 палітычных зняволеных. І, дарэчы, палітычных зняволеных на Кубе на дадзены момант менш. І было яшчэ нават да гэтага вызвалення менш, чым у Беларусі. Там, калі я не памыляюся, 1100 чалавек было, недзе быў такі парадак. То бок Куба пайшла на гэта. Пры гэтым кубінцы ведаюць, што хто яго ведае, магчыма, гэта нічога не дасць і стасункі са Злучанымі Штатамі не палепшацца. Але гэта свайго кшталту інвестыцыя з кубінскага боку. Мы спрабуем інвеставаць у кубінска-амерыканскія стасункі. Такая магчымасць ёсць у Лукашэнкі. Вось Лукашенко ж так столькі разоў прыязна выказваўся пра Трампа. Зараз у яго ёсць магчымасць да канкрэтных крокаў. Ёсць супрацоўнікі Радыё Свабода,
амерыканскай радыёстанцыі, ёсць таксама амерыканскі грамадзянін. Можна было б вызваліць гэтых людзей і сказаць: вось гэта нашая інвестыцыя ў добрыя стасункі. Спадар Трамп, звярніце на нас увагу. Мы гатовыя да дыялогу, мы гатовыя да супрацоўніцтва, як шмат разоў кажа Лукашенко. Ці звязаны вось гэтае відэа з гэтай серыял, які транслюе канал ОНТ, з такога шталту разважаннямі, а можа ўжо нават у Мінску ёсць пэўныя рашэнні, гэта пытанне адкрытае. Тут з Лукашэнкам ёсць свае асаблівасці. У адрозненне ад кубінцаў, якія гатовыя спрабаваць і рабіць крокі, каб палепшыць стасункі, з Лукашэнкам справа выглядае інакш. Лукашенко таксама паводзіў сябе такім шляхам. У 2010-е гады, пасля выбараў 10-го году і асабліва ў кантэксце падзеяў 14-15 года ва ўкраіне, вызваляліся палітзняволеныя, бо Лукашенко тым самым рабіў крокі насустрач Западу, каб палепшыць стасункі. У 10-е гады гэта сапраўды спрацавала. Ну а зараз, не ведаю, ці Лукашенко гатовы да нейкіх інвестыцыяў. Калі паглядзець на тое, што ён сёння казаў наконт Андрэя Пачобута, што Польша не ідзе там нейкія перамовы і не атрымліваецца дамовіцца, не выглядае так, што Лукашенко гатовы зрабіць сам нейкі крок, чакаючы крок у адказ. Напэўна, у яго ўсё лагічна. Я даю і адразу атрымліваю. А каб пайсці і проста паспрабаваць, не выглядае так, каб яны пагадзіліся на такую рызыку. Вось, дарэчы, калі ўжо ўзгадалі Анджэя Пачобута, далёка каб не адысціся, я ўсё адно хацеў задаць гэтае пытанне. Усё ж таки у гэтай сітуацыі мы разумеем, што там как бы дзялі на 10 сказанае, і то невядома, ці будзе блізка гэта да праўды. Таму заявы пра тое, што яны самі не хочуць, ён ім не трэба, да і сам Пачобут не хоча з'язджаць. Безумоўна, можа быць, ён адмаўляецца пісаць прашэнне аб памілаванні, цалкам дапускаю, але, скажем, лідарка палякаў у Беларусі, якая сустракалася з Пачобутам у мінулым годзе, сказала, што ён згодны з'ехаць, это на словы таго, што ён сам тут не пагаджаецца з'язджаць. Вот гэта сітуацыя для чаго? Чарговы раз выклікаць на пікіроўку, на абмеркаванне, там запрасіць да перамоў па гэтаму пытанню польскі бок, ці вот як это ўспрымаць? Я прапаную паглядзець на гэтую сітуацыю з Пачобута спачатку з іншага боку. Вось, калі мы паглядзім на агульны кантэкст і тэма Пачобута, яна сапраўды раз-пораз узнікае ў беларуска-польскіх стасунках, потым пэўны час няма ніякай інфармацыі. І вось калі мы паглядзім апошнія тыдні і асабліва ў гэтым годзе, не было гэтай тэмы Пачобута. І раптам яна ўзнікае ў гэтай прамове Лукашэнкі. Лукашенко бярэ і звяртаецца да тэмы Пачобута, тэмы, якой прынамсі у публічнай прасторы на дадзены момант няма. Не было ніякіх інсайдаў пра тое, што там могуць ісці нейкія перамовы наконт Пачобута, не было нейкіх зрухаў у публічнай прасторы, то бок тэма Пачобута, яна апошнімі тыднямі не гучала. Што мы зараз бачылі? На нас мінулым тыдні была тэма Бабарыкі, і яна абмяркоўвалася амаль тыдзень. На гэтым тыдні абмяркоўваецца справа Радыё Свабода, то бок тэма палітвязняў яно прысутнічае, але асабліва асабіста Пачобута у гэтым кантэксце няма. І тут Лукашенко раптам звяртаецца да гэтай тэмы і кажа тое, што ён кажа. А які ў яго месадж? Па-першае, ён паказвае, што ён хацеў бы з Польшчай, прынамсі меркаваў бы з Польшчай дамовіцца па справе Пачобута, і што ён чакае ад палякаў прапановаў. Не ведаю, ці ўвогуле няма прапановаў, альбо няма прапановаў, якія яго задавальняюць, відавочна, што падзеі ідуць не так, як Лукашенко, як бы ён гэтага хацеў. І таму яна ідзе далей, гэтая гісторыя, што ён і сам не хоча з'язджаць гэты Пачобут. То бок, калі адкінуць усе гэтыя эмоцыі, якія ў Лукашэнкі прысутнічаюць, і шмат словаў, так бы мовіць, што мы маем? Незадаволенасць. Лукашенко незадаволены тым, што тэма
пачобута, пытанне з пачобута по-ранейшаму не закрытае. А калі паглядзець на гэта ў такім агульным кантэксце і таксама звярнуцца да гісторыі з радыё Свабода, ну выглядае, прынамсі можна такую гіпотэзу адзначыць у якасці гіпотэзы, што магчыма Лукашенко перад гэтымі выбарамі хацеў бы вырашыць шэраг непрыемных пытанняў, каб потым развязаць гэтыя пытанні, ну і па магчымасці выйсці на новы ўзровень. У выпадку амерыканцаў, ну, закрыць гэтае пытанне з радыё Свабода і з Зянковічам магчыма. А ў выпадку пачобута зняць вось гэтае самае гарачае, самае балючае і самае, напэўна, складанае пытанне ў адносінах з Польшчай, мяркуючы, што пасля сваіх выбараў, як трыумфатар гэтых выбараў, як пераможца, ён смог бы выйсці на нейкі новы якасны ўзровень у перамовах і са Злучанымі Штатамі, і з Польшчай, і, магчыма, з еўразвязам. Што мы бачым на дадзены момант? Прыватнасці ў выпадку з пачобутам нічога не атрымліваецца. Развязкі няма, і тое, што сёння там быў гэты эмацыянальны усплеск з боку Лукашэнкі, ну выглядае, што ён проста гэтым незадаволены, што не атрымалася тое, на што ён разлічваў. Ну да, хутчэй за ўсё. Я вот толькі хацеў бы тут два моманта ёсць польскі. Давайте, можа быть, раз уже про Польшу гаворым, яго і працягнем. Вы таксама звярнулі увагу у сваім телеграм-канале. Хацеў тут паглядзець хуценька, каб працытаваць, ну але тым не менш тут хутка не знайшоў, таму подписывайтесь на телеграм-канал спадара Александра Фридмана, будзе жаданне, знойдзеце. Ну и безумоўно на YouTube канал Еврорады не забывайте подписаться. Вот словы Лукашенко наконт памежных пераходаў, што маўляў, ну безумоўна, ён выступаў на мотавелазаводзе, размова ішла пра найперш прадукцыю гэтага прадпрыемства, але словы пра тое, што мы туды не ездзім, мы туды нічога не возім, нам гэта асабліва не трэба, хай хоць усе пункты закрываюць, галава нам пра гэта не баліць. Гэта што? Как бы дэманстрацыя сапраўды вот такое как бы стаўленне, што не трэба нам нічога там ні ад Польшчы, ні ад захада, все адрэзаны валамоць, мы тут ідзем сваім шляхам, вон там расіюшка і гэтак далей. Ці таксама вот как бы спроба прыцягнуць увагу. Як вы ацэньваеце гэтыя словы? Ёсць жа знакамітае выказванне французскага караля Людовіка XIV: дзяржава гэта я. Ну вось у Лукашэнкі дзяржава гэта мы. Маецца на ўвазе і ён, і ўся яго бюракратыя, і тут ён мае рацыю. Яны сапраўды ў Еўропу не ездзяць. І я нават больш скажу, я мяркую, што ніколі больш Александр Лукашенко не перасячэ межы Беларусі і Еўразвяза. Мяне вельмі здзівіць, што калі-небудзь Лукашенко ізноў патрапіць на тэрыторыю еўрапейскіх краінаў. Ён, дарэчы, і раней там асабліва ніколі не бываў. Асабліва, ну бываў, канешне, але асабліва туды не ездзіў. Ну і не думаю, што калі-небудзь сітуацыя яшчэ зменіцца. Хаця хто яго ведае. Ну думаю, што ўсё ж такі не зменіцца. Гэтая заява, яна сама па сабе, канешне, яна вельмі эмацыянальная. Яна паказвае, што ён Польшчай незадаволены. Ну яна, канешне, супярэчыць рэчаіснасці. Лукашенко ж, я думаю, дакладна ведае пра сітуацыю на мяжы, ведае, якая колькасць грамадзянаў Беларусі перасякае гэтую мяжу у польскім напрамку. Ну што тычыцца гандлю, ну гандль ён які-ніякі, ён працягваецца. Акрамя таго, ён, напэўна, павінен таксама ведаць і ведае, што Беларусь гэта транзітная краіна. А калі зачыняеш мяжу, то можаш вельмі хутка і пазбавіцца такога важнага статуса транзітнай краіны. Так што такія словы вельмі грухвасткія, моцныя, але нічога пад імі-то няма, сэнсу асаблівага тут няма, тут эмоцыі, галоўным чынам эмоцыі. Што ж тычыцца польскага кіраўніцтва, то тут надо сказаць. Сённяшняе польскае кіраўніцтва, дарэчы, як мінулае кіраўніцтва, так і гэта, але вось застанемся на гэтым польскім кіраўніцтве, яны з'яўляюцца для Лукашэнкі праблемай.
праблемай таму што яны лукашэнку яго сутнасць ягоныя прыёмы ягоную рыторыку ну ведаюць як аблупленага ну што можа чым можа лукашенко яшчэ здзівіць спадара сікорскага пасля таго як спадар сікорскі меў свой асабісты вопыт зносінаў з лукашэнкам 2010 годзе вядомая гісторыя калі перад прэзідэнцкімі выбарамі ён з'явіўся ў мінску разам з тагачасным сваім нямецкім калегам Гіда Вестэрвелі усё падрабязна хто такі лукашенко які светапогляд у лукашэнкі як сябе лукашенко паводзіць сікорскі апісаў у сваіх успамінах і з таго часу лукашенко не змяніўся з майго пункта гледжання увогуле самае што патрэбна чытаць усім еўрапейскім кіраўнікам і ўсім тым хто мае нейкія кантакты з лукашэнкам гэта мемуары сікорскага вось там лукашенко рысы яго характару манера паводзінаў светапогляд усё апісана выдатна сікорскі лукашенко дасканала ведае у яго да лукашэнкі ёсць яшчэ і асабістая непрыязнь відавочная гэты вопыт 10-го году і тыя выказванні якія ішлі з боку лукашэнкі тады ў пачатку десятых пра гэта відавочна ў Польшчы у кіраўніцтве Польшчы не забыліся так што у лукашэнкі гэта яго тыповая манера што вось падмануць перахітрыць і іншае гэта з польскім кіраўніцтвам сённяшнім не спрацоўвае яны ведаюць як трэба сябе з лукашэнкам паводзіць і ён разумее напэўна што іх перахітрыць іх перайграць ужо не атрымаецца а яшчэ яму моцна ён незадаволены тым што гэтая экспертыза якая прысутнічае ў польскім кіраўніцтве яны гэтай экспертызай таксама ахвотна дзеляцца і нават тая палітыка якую еўразвяз праводзіць у адносінах да Беларусі на яе вельмі моцна ўплываюць менавіта сённяшнія польскія ўлады так што тое што сёння там выйшла ад лукашэнкі ну гэта расчараванне і незадаволенасць тым што ягоныя крокі якія ён там для сябе палічыў патрэбным зрабіць на польскім накірунку і на еўрапейскім накірунку што яны не працуюць Ну да дарэчы мы тут калі глядзелі відэо і фото з узгаданымі калегамі журналістамі радыё Свабода ну безумоўна які фактычна з усімі хто праходзіць праз катаванні у лукашэнкаўскіх турмах звяртаем увагу якімі на выгляд людзей якія яны стомленыя змучаныя і гэтак далей на гэтым фоне эдаце неяк вот словы Лукашэнкі про тое что як ён тут цытую беглые и прочие ждут, когда сдохнет президент. Вот помрет, голос у него не тот, тяжело ему говорить, да не дождетесь. Ну, у лепших так традыцыях анекдотаў про Рабіновича, калі я не памыляюся, расказаў Лукашенко. Ну, здавалася б, ну, нехта там нешта кажа, ну, можа, прыхварэў там, ці яшчэ што, там ужо ж колькі разоў казалі, ўсё там ужо доўга не працягне, а вот тут цягне і гэтак далей. Навошта звяртаць было увагу на гэта? Вот што, сапраўды нешта кранае яго ў гэтым накірунку? Ну кранае відавочна ну гэта кожнаму чалавеку было б непрыемна калі ты выглядаеш дрэнна калі у цябе там нешта з голасам калі ты сябе дрэнна пачуваеш а тут пачынаецца адразу дыскусія і адразу ты ведаеш якія ідуць пажаданні непрыемныя так што канешне любому чалавеку гэта непрыемна а чалавеку ва ўзросце у якога напэўна ёсць пэўныя праблемы са здароўем гэта асабліва непрыемна для мяне тут больш цікава ў гэтым выпадку якім чынам Лукашенко атрымлівае гэтую інфармацыю пра дыскусіі і он же сам падкрэсліваў што ён не чалавек з інтэрнэта а можа ўжо і стаў чалавекам інтэрнэта можа ўжо там Коля ему показывае ўсё вот так на сваім я да гэтага і прыходжу магчыма ну хто яго ведае можа чалавек навучыўся можа Лукашенко ўжо і ў тэлеграме і ў тыктоку ёсць можа я там увечары пасля працоўнага дня ён там нейкія відэа праглядае хто яго ведае нешта для тиктока записывае да
Ну пакуль не, а можа і так гэтага дойдзе. Просто мне цяжка сябе ўявіць сапраўды, што тая ж Наталья Эйсман альбо іншыя супрацоўнікі прэс-службы прыходзяць да яго там з рознымі раздрукоўкамі і кажуць: Александр Егорович, вось гэтыя жадаюць вам там адправіцца вядома куды і сустрэцца там з Іосифом Кобзонам і з іншымі. Ну, не думаю, што яна так будзе рызыкаваць яму сапсаваць настрой такой інфармацыі. Магчыма і Коля, ну мне тут таксама цяжка уявіць. Ну ўсё ж таки да бацькі ставішся з павагай, што ты будзеш прыходзіць да бацькі і паказваць: вось глядзі, бацька, яны жадаюць, каб цябе не было. Магчыма, нейкім чынам гэта даходзіць сапраўды праз яго уласную актыўнасць у інтэрнэце. Ну хутчэй так, ну ізноў жа гэта ўсё на ўзроўні гіпотэзы, і гэта яго кранае. Ён увогуле чалавек вельмі эмацыянальны, і калі ён ведае, што яго хапае ворагаў, і калі ворагі з яго 5, калі ворагі там смяюцца над ягонымі паводзінамі, то і выходзіць тое, што выходзіць. Гэта паказвае, што ў прынцыпе эмацыянальная клавіатура Лукашэнкі, яна такая досыць лёгкая. Там вельмі лёгка знайсці пэўныя балявыя кропкі, націснуць на іх, і вось адразу выходзіць тое, што выходзіць. Ну вось менавіта відавочна з гэтымі рознымі чуткамі, якія выходзілі, гэта прайшло. Ну і Лукашенко рэагуе не першы раз. І насамрэч, давайте сыходзіць з адваротнага, калі б нічога там у него праблематычнага не было, і пачуваў бы ён сапраўды сябе выдатна, як спартовец на 100%. Ну навошта звяртаць тады-то розную увагу там на гэтыя чуткі? Ну відаць, ёсць пэўныя праблемы, што яму прыходзіцца, што яны яго так, што і калі пра гэтыя праблемы ўзгадваюць, гэта яго раздражняе. А калі раздражняе, вось ідзе такая рэакцыя. Так, ну ведаеце, я адмыслова узняў гэтую тэму не таму, што мне там баліць, як там рэагуе на падобныя там словы Лукашенко, а да таго вот пра рэакцыю. Ведаеце, я прыгадываю, здаецца, напярэдадні выбараў 2010 года сілавікі расказвалі, здаецца, кіраўнік КДБ расказваў пра тое, як там пацукі ў вадаправодзе і такія вось тэракты рыхтуюцца. Потым былі там таксама іншыя розныя тэракты такога вось маштаба, там нейкія там пацукі ці яшчэ што-небудзь. І тут ну вот как-то вот 25 год і цэлы там кіраўнік Саўбеза Александр Вольфович кажа, што оказывается, напярэдадні выбораў ёсць намер захапіць памежныя раёны Беларусі. У каго? Вядзецца актыўная падрыхтоўка баевікоў для так званай беларускай вызваленчай арміі. У Польшчы створаны камандна-каардынацыйны цэнтр «Паспалітае рушэнне». Рыхтуецца баявое крыло. Стаўкі растуць? Ці как бы ситуация ў свеце змянілася? Ну пацукі это ўжо как-то по-дзіцячаму, ўжо как бы брацца за справу, так конкретно займаць кобрынскія плацдармы, памежныя тэрыторыі і гэтак далей. Ну, я думаю, сапраўды гэта военный кантэкст, і мяне трошки здзівіла тое, што гэта такі пэўны фальстарт быў з боку таго ж Вольфовича. Ну ізноў жа, напэўна, гэта хутчэй была б тэма для наступнага тыдня, а так ён ужо сёння гэта агучыў. Ну выглядае, канешне, гэта ўсё досыць смешна, з рэальнасцю гэта нічога, канешне, супольнага не мае, але калі дазволіце, ўсё ж таки прывяду один гістарычны прыклад, які можа патлумачыць, як такога кшталту рэчы і такога кшталту погляды, як яны выходзяць. Тут вельмі часта, калі там той же Вольфович, альбо Церцель, альбо той же Лукашенко, калі яны выходзяць з такімі заявамі, ну часта можна бачыць такія каментары кшталту: ну вось фантазёры, ну вось у іх фантазіі, вось уж працуе фантазія, так фантазія, вы ўжо придумали.
Но насамрэч мне падаецца гэта ўсё трошки складаным больш складаным, таму і правяду гістарычны прыклад. Мне апошнім часам прыйшлося досыць шмат займацца стасункамі паміж федэратыўнай рэспублікай Германії і Югаславіі у 70-е 80-е 60-е гады мінулого стагоддзя і асабліва дзейнасцю харвацкіх імігрантаў на тэрыторыі заходняй Германії. Справа ў тым, што на тэрыторыю заходняй Германії пасля другой сусветнай вайны перабралася значная колькасць харвацкіх актывістаў, розных актывістаў і радыкальных, якія падтрымлівалі незалежнасць Харватыі і нават сімпатызавалі фашысцкай ідэалогіі, і тых, якія вялі барацьбу за дэмакратызацыю Харватыі і гэтак далей. Сярод гэтых імігрантаў хапала сапраўды радыкальных людзей, якія жадалі і, дарэчы, праводзілі тэрарыстычныя акцыі на тэрыторыі Югаславіі. Нават была спроба ўвайсці ўзброены, досыць паспяховыя, дарэчы, узброеныя фармаванні ўвайшлі на тэрыторыю Югаславіі. Ну, невялікі атрад, там 20 чалавек, калі я не памыляюся, было на пачатку 70-х гадоў. Дык вось, за ўсімі гэтымі дзеяннямі харвацкіх эмігрантаў вельмі пільна сачыла югаслаўская бяспека, дзяржбяспека. І вось сёння ў выпадку і Сербіі, і ў выпадку Харватыі гэтыя ўсе дакументы, яны даступныя. Гэта яны публікаваныя, яны даступныя у сербскіх і ў харвацкіх архівах. Гэта ўсё можна пабачыць, гэта ўсё можна прачытаць. І вось даследчыкі, якія з гэтым матэрыялам працавалі, яны прыходзяць да высновы, што югаслаўская дзяржбяспека, яна вельмі моцна перабольшвала апаснасць, якая сыходзіла з тых жа харвацкіх эмігрантаў і магчымасць іх дзеянняў. Калі вось чытаеш гэтыя дакументы, то тебе складваецца ўражанне, ну ўсё, там такое зараз рыхтуецца. А калі паглядзець у рэальнасці, усё ж выглядала куды больш скромна. То бок былі нейкія арганізацыі ў харватаў, якія дзейнічалі. Так, яны там абмяркоўвалі розныя радыкальныя планы, но то, як гэта прадстаўляла дзяржбяспека, гэта выглядала зусім інакш. То бок калі ты назіраеш з пазіцыі там нейкага спецслужбоўца за падзеямі і тым, што адбываецца ў іншай краіне, ты вельмі часта просто пераацэньваеш, вельмі моцна пераацэньваеш тое, што можа быць. Ну вось яны напэўна глядзяць за тым, што назіраецца ў Польшчы, якія там могуць быць выказванні з боку розных людзей, якія паходзяць з Беларусі, і малююць сябе вось такія карціны. І потым яны іх агучваюць. І я нават не выключаю, што той жа Вальфович, той жа Терцель і нават той жа Лукашенко у пэўнай ступені вераць у тое, што яны кажуць. Вось стварылі такую цікавую гісторыю і самі ў яе паверылі. Патрушаў з іх жа самай кагорты вось стваральнікаў казачных фантастычных гісторый, у якія сам верыць. Я вось пра тое, што ён, да прыкладу, заявіў пра тое, што ў 25-м годзе хутчэй за ўсё ўжо не будзе ні Украіны, ні Малдовы. Наконт Патрушева у мяне две версіі. Першая, сапраўды, што ён з іх кагорты. Ну, ён сапраўды, ён нават ён же трошки старэйшы за іх, значыцца яшчэ больш савецкі. Так што ў гэтым сэнсе ён паходзіць з камітэта дзяржаўнай бяспекі, а канспіралогія яна была такой фірмовай рысай савецкага КДБ. Так што гэта таксама вось тыя рэчы, якія штучна ствараюцца, але ў мяне ёсць і іншае тлумачэнне, яно лепшае для Патрушева. Бо калі мы пакінем першую версію, гэта сведчыць пра вельмі нізкія прафесійныя якасці гэтага чалавека. А я думаю, што ў прынцыпе прафесійныя якасці і Пуціна, і Патрушева, як супрацоўнікаў КДБ, яны вельмі моцна пераацэненыя. Бо гэта такія звычайныя шэрыя супрацоўнікі, якія асабліва нейкіх там заслуг
заслугаў і нейкіх асаблівых якасцяў не мелі. Калі Патрушаў альбо Нарышкін альбо Путін сапраўды былі такімі перспектыўнымі выдатнымі супрацоўнікамі, яны зрабілі зусім іншую кар'еру КДБ, чым тую кар'еру, якую яны ў рэшце рэшт зрабілі. Другая версія у мяне такая, якая таксама мае права на існаванне, як мне падаецца, што Патрушаў выдатна ведае, што ён прамаўляе лухту, звычайную лухту, але ён бачыць сябе ў якасці выканаўца спецыяльнай псіхалагічнай аперацыі. І вось тут у Патрушава вельмі такі працяглы спіс рэчаў, які ён бываў. Ён жа і пужаў захад рознымі радыяцыйнымі катастрофамі і гэтак далей. Там былі зусім такія рэчы, пра якія нават я не ведаю, як гэта казаць. Магчыма, гэта просто такая інфармацыйна-псіхалагічная вайна, якую ён вядзе. Чаго ён дасягнуў гэтымі заявамі пра Малдову і пра Украіну? Тое, што мы ўжо ў які дзень абмяркоўваем заявы чалавека, які відавочна ў сённяшняй Расіі ўжо амаль нічога не вырашае і, напэўна, сур'ёзнага ўплыва на прыняцце рашэнняў не мае. Так что тут я прапаную две версіі, кому якая падабаецца. Але на фоне того, что Украина и Великобритания подписали пагадненне о 100-гадовым партнерстве, как-то вот далекое от здзяйснення, видать, все ж таки версия Патрушева. Я думаю, что, конечно, 100-гадовое партнерство это незвычайно, и это такі докладный месседж, які британскому ураду, мне падаецца, перш за ўсё ж таки британскому ураду был важны, что ў сённяшнія часы мы застаемся на баку Украины, мы упэўнены ў тым, что Украина будзе існаваць і надалей, а тое, что там кажуць розныя расійскія функцыянеры кшталту Медведева, Патрушева і іншых, хай кажуць, мы упэўнены, што Украіна была, ёсць і будзе. Вось гэта той месседж, які сёння сыходзіць з Лондану. Мы узгадалі ўжо вось гэтыя, так бы мовіць, канспіралагічныя прагнозы ці страшылкі ад Вальфовіча, але на ўзроўні силовых структур Министерства внутренних справ был опубличены документ об приведении усіх структураў унутраных этих и силовых структураў у подвышенную там готовность, асабліва ў перыяд з 20 по 26 студзеня. Там табе и нарады милиции, там табе и ветераны спецназа, там табе и АМАП і ўсё ў поўным узбраенні, ўсё што заўгодна. Такое адчуванне, што яны сапраўды там ці чакаюць нейкіх пра акцый пратэста, ці я не ведаю парашутыстаў нейкіх, ці высадку касмічнага дэсанта з намерам там паўплываць на вынік галасавання, ці што вот, ці это нармальная практыка, вот як это ўспрымаць? Конечно, у дэмакратычных краінах і нават у аўтарытарных краінах, дзе ўлада упэўненая ў тым, што ўсё будзе нармальна, што не будзе нейкіх форс-мажораў, гэта такая напружанасць і такая відавочныя нервы, якія просто праглядаюцца і ў выказваннях таго ж Лукашэнкі, як ён сябе паводзіць. Відавочна, што чалавеку нейкім чынам неспакойна зараз. Гэта сведчыць пра тое, што яны сапраўды не выключаюць нават такіх сцэнарыяў. Напэўна, ён прывід і 20-го году, і ўсе гэтыя ўражанні ад 20-го году, ад таго, што было ў 20-м годзе, яны настолькі моцныя, што калі нават існуе верагоднасць, там я не ведаю, на 1% альбо менш за 1%, што можа нешта адбыцца, лепш падстрахавацца. Вось яны на гэта і працуюць. І гэта паказвае пэўную неўпэўненасць. Дарэчы, калі я вось вярнуся да гэтага югаслаўскага прыклада, там сапраўды, калі харваты паспрабавалі, вось гэтыя харвацкія нацыяналісты паспрабавалі высадзіць, так бы мовіць, дэсант і паспрабаваць пазмагацца з рэжымам югаслаўскім, яны зыходзілі з таго, што хопіць там недзе 20 чалавек, каб прыйсці туды, і каб уся югаслаўская сістэма абвалілася. Яна не абвалілася, але непрыемнасцяў хапіла у югаслаўскіх уладаў. Напэўна,
так сама разглядаюць сітуацыю сённяшнія беларускія ўлады. Не думаю, што яны вераць у тое, што там магчымая акцыя, там не ведаю 20 чалавек, 25 чалавек ці нешта такое можа нешта грунтоўна радыкальна змяніць і нават до такой ступені, што гэты рэжым пачне там варушыцца, трасціся і іншае. Але ўсё ж такі гэты страх таго, што можа нешта такое адбыцца вельмі непрыемнае, ён прысутнічае, таму яны і рыхтуюцца і напэўна пройдзе яшчэ 5 гадоў, калі яны ўвогуле у них яшчэ ёсць гэтыя 5 гадоў, ўжо нічога не зменіцца. Гэтая траўма 20-го году яна сядзіць напэўна у іх галовах настолькі глыбока, што ўжо нічога не зменіцца. Я вось зараз не прыгадаю, нагадайце мне, калі ласка, вы неяку нашым папярэднім эфіры адным з іх вы сказали, я рызыкну і зраблю свой прогноз, колькі напишуць Лукашенку по выніку галасавання. Якую лічбу вы назвали? Ну, я называў больш за 90%. Сёння апублікавалі вынікі этих сацыёлагаў з афіцыйных, і там ёсць такая лічба, калі задавалі пытанне, за каго вы будете галасаваць, калі б вот галасаванне было сёння, і там значыцца, ну, прозвішча чалавека вядомага не называецца, але за дзеючага кіраўніка краіны выказаліся жаданне прагаласаваць 82,5% апытаных. Ну, ёсць меркаванне, што дзяржаўныя сацыёлагі не проста так вот з бухты-барахты бяруць там апытанні праводзяць, лічбы нейкія называюць і гэтак далей. Што, маўляў, я ўжо прачытаў такое меркаванне, што вызначыліся у высокіх кабінетах рэжыма, якую лічбу выніковую напішуць. Як вы лічыце, то есть ці згодны вы з такім меркаваннем, ці падабаецца вам лічба 82,5 і што будете рабіць са сваім прогнозам? Я хочу только это удакладніць, там толькі ёсць лічбы наконт Лукашэнкі або таксама іншых кандыдатаў? Не, там вот так, зараз я адкрыю. Так, карацей кажучы, там 82,5 за дзеючага кіраўніка, 2,9 за других альтэрнатыўных кандыдатаў, потым там 6,7, здаецца, буду галасаваць супраць, і 7 з нечым не вызначыўся. Калі сапраўды там будзе 82% у выніку, я думаю, што гэта адзін з магчымых сцэнарыяў. Думаю, што яны канчатковыя лічбы яшчэ для сябе не вырашылі. Хутчэй за ўсё, гэтая лічба, якая там будзе вырашацца ў апошні момант. Там шэраг фактараў могуць адыграць яшчэ одну ролю. Ну, калі яны сапраўды вызначацца вось на гэты вынік 82%, то гэта будзе трошки дзіўна. І гэта ў пэўным сэнсе будзе супярэчыць усёй логікі гэтай кампаніі. То бок гэта лёсавызначальная кампанія. Лукашенко столькі ўсяго дасягнуў, столькі ўсяго дабіўся, і што ён атрымлівае толькі ледзь там не ведаю 20% больш, чым у 2020 годзе, напэўна, самай цяжкай для сябе кампаніі. Ну, гэта была б такая досыць дзіўная лічба, і я, шчыра кажучы, не бачу, па якім прычынам яны павінны вось застацца на такім узроўні, трошки больш за 80%. Уся логіка кампаніі, яна хутчэй ідзе ў тым накірунку, што вынік павінен быць гэтым разам, ну, абсалютна надзвычайны. Магчыма, што вось такія даследаванні публікуюцца для таго, каб паглядзець на рэакцыю аўдыторыі. Як гэта ўсё, як гэта каменціруецца, да чаго людзі падрыхтаваны і іншае. Гэта ж усё ж такі сацыялагічныя даныя, і можа яшчэ вы мне можете сказаць, калі гэтае апытанне было праведзена. Яно ж, напэўна, хутчэй за ўсё ў мінулым годзе было праведзена. Слушайте, вот не скажу вам докладно, не буду хлусіць, не было мне часу там падрабязна это ўсё паглядзець, но прынамсі сёння яго апублічылі.
Ну вот то бок і выбарчая кампанія яна ж ідзе, то бок магчымасці падняць яшчэ ёсць і гэта абгрунтаваць. Ну цікава, калі яны прымуць такое тут жа ізноў жа калі мы разважаем на гэты конт якія будуць лічбы, мы ж толькі тут імкнемся зразумець логіку паводзінаў гэтай улады. З майго пункта гледжання ізноў жа я застануся пакуль пры сваім пункце гледжання, што больш лагічным быў бы гэты калідор недзе 87% 90-92. І прынцыповае рашэнне, якое ім трэба будзе прыняць, ці гэта будзе больш за 87%, то бок гэта вынік Пуціна на мінулых выбарах, альбо ўсё ж такі гэта будзе бліжэй да Аліева. 92% гэта тое, што, калі я не памыляюся, атрымаў Аліеў на сваіх мінулых выбараў. Калі яны вырашаць напісаць 82%, ну можна будзе тогда сказаць, яны чамусьці вырашылі сябе паводзіць звышсціпла і не перабольшваць. Хаця 82,5 гэта звышсціпла, ну гэта да, аксюмарон. Па логіке лукашэнкаўскай кампаніі гэтым разам ну атрымаць 82,5, ну гэта такі я буду незадаволены. Калі яны напішуць 82,5, я ім скажу, я б сказаў так: хлопцы, з вами нешта не так, вы не скарысталіся такой фантастычнай магчымасцю напісаць Лукашэнку 90%. Ну я думаю, что яны паколькі мы ведаем, что яны глядзяць уважліва ваши наши эфиры, тому вот глядзіце, я тут вярнуся до гэтага графіка. 82,5 за действующего главу государства, 6,7 не буду голосовать, 7,9 супраць усіх, 2,9 за альтэрнатыўнага кандыдата. Ну калі прыгадаць наши, вот зараз мы узгадывали з вами, что прыведзеныя будуць у подвышенную там боеготовность силы Министерства унутраных войскаў, Министерства унутраных справаў і гэтак далей. Ну чым яны будуць займацца з 20 по 26? Пойдуць з профілактычнымі размовамі да тых, хто не буду голосаваць, скажу, что значыцца не буду, я тебе сейчас дам не буду, ідзі і галасуй там проці ўсіх. Ты что, проціў стабільнасці, проціў тут нашага бацькі? Ты что тут, оппозиционер, экстремист, террорист? Ну-ка быстренько пошел, правильно проголосовал. И по вынику мы отрымаем 97,1 супраць 2,9 за альтернативных кандидатов. Прыгожие лічбы. Абсолютно прыгожыя лічбы, і тут можна будзе абгрунтаваць. Ну як же так, калі сапраўды напісаць 82,5, так што атрымліваецца, што у Пуціна лепш атрымалася? І да Пуціна больш павагі ў Расіі, чым да Лукашэнкі ў Беларусі. Я ўжо не кажу пра Аліева. Ну тут трэба вырашаць, альбо ты Пуцін, альбо Аліеў. Бо калі ты знаходзішся на ўзроўні 80%, ну прабачце, гэта для аўтакрата, які 30 гадоў кіруе, які такіх поспехаў дабіўся. Калі там прачытаць праграму Лукашэнкі, ну там поспех на поспеху, і што? І ён набірае толькі трошки больш за 80%, і гэта нягледзячы на тое, што вось за гэтыя 5 гадоў быў такі прарыў, што тут Лукашенко і захаваў ад вайны, і гэта зрабіў, і эканоміка плённа добра развіваецца, і іншае. Ну вы ведаеце усе гэтыя наратывы. І што? І толькі 82,5%, ну гэта ж нават нейкай ужо паразай нават выглядае. Ну сапраўды так. Дарэчы, як вы асабіста ставіцеся, ну і як, можа быть, чытаеце, як там на захадзе ставяцца да аналізаў, да вот аналітычных дакументаў, якія выходзяць ад экспертаў Інстытута вывучэння вайны? Ну досыць сур'ёзна. Іх разглядаюць досыць сур'ёзна. Ну вот я да іх апошняга аналізу, які бы датычны канкрэтна Беларусі і яе будучыні, аналіз пра тое, што фактычна на завяршаючым этапе паглынання Беларусі знаходзіцца зараз Расія. Ну я думаю, что вы бачылі гэтую інфармацыю. Як вы ацэньваеце гэтую інфармацыю, а з улікам того, что там сказано, что такая ситуация нясе пагрозу для ЗША, НАТО і Украины, ці неяк прымецца да ўвагі, ну можа быть, скарэктуюцца стаўленне да гэтага пытання страты суверэнітэта Беларусі, пагрозы страта у заходнім палітыкуме?
Я б сказал так, что вось гэты погляд, які ў гэтай справаздачы прысутнічае, што Беларусь знаходзіцца под расійскім кантролем і гэты кантроль толькі ўзмацняецца, што Лукашенко ўсё больш і больш з'яўляецца расійскай марыянеткай. Гэты погляд ён вельмі распаўсюджаны на захадзе. І гэта погляд ён захаду зразумелы, бо ён сапраўды ён досыць просты. У гэтай сістэме каардынат нейкай асаблівай самастойнасці у Лукашэнкі няма. Лукашенко в большай ці меншай ступені, звычайна ў большай, выконвае тыя загады, якія ідуць з боку Москвы. Я тут не ўпэўнены, што вось гэта на сапраўды на 100% адпавядае рэчаіснасці, што у Лукашэнкі такая самастойнасць абмежаваная. Я думаю, хутчэй, што ўсё ж таки ў пытаннях унутранай палітыкі ён яшчэ па-ранейшаму сябе паводзіць досыць самастойна, там ужо іншыя пытанні, знешняя палітыка і асабліва бяспека. Але з заходнім аналітыкам і кіраўніцтва заходніх краінаў, мне падаецца, вось такі погляд на Беларусі, на падзеі ў Беларусі он падаецца зразумелым. А калі ён табе зразумелы і для цябе такі лагічны, то ты хутчэй за ўсё сапраўды будзеш гэты погляд і стане тваім поглядам. Тое, што развіццё падзеяў у Беларусі для захада неспрыяльнае, гэта відавочна. Няма на захадзе палітыкаў, якія задаволены, я маю на ўвазе дэмакратычных палітыкаў, канешне, якія задаволены тымі падзеямі, якія адбываюцца ў Беларусі. Гэта тычыцца і краінаў захаду, якія мяжуюць з Беларусю, і у заходняй Еўропе таксама такі ж погляд ён прысутнічае. Пытанне, якое паўстае, а што яшчэ можна зрабіць? І вось тут назіраюцца з майго пункта гледжання сур'ёзныя праблемы. Што робяць заходнія палітыкі і будуць працягваць рабіць? Яны будуць падкрэсліваць, што парушэнні правоў чалавека ў Беларусі з'яўляюцца непрымальнымі. Яны будуць крытыкаваць тое, што ў Беларусі ёсць палітвязні, іншае. Яны будуць крытыкаваць гэтае шчыльнае ваеннае супрацоўніцтва паміж Расіяй і Беларусю. Але ўзнікае пытанне, што захад сапраўды можа зрабіць. І тут прыходзіцца казаць адкрыта, што магчымасці ўплыву на сітуацыю в Беларусі яны досыць абмежаваныя. Наіўных людзей, якія лічаць, што яшчэ нейкім чынам можна выцягнуць Лукашэнку з абдымкаў Расіі, так бы мовіць, наладзіць там нейкія стасункі і паслабіць расійскія ўплывы, мне падаецца, што такіх наіўных палітыкаў на захадзе ўжо амаль няма. Так што нейкай такой сур'ёзнай карэкцыі пазіцыі ў адносінах да Беларусі, нейкіх новых крэатыўных падыходаў я, шчыра кажучы, не чакаю. Не чакаю таму, што зараз і ў сувязі з вайной ва ўкраіне, і з палітыкай новай амерыканскай адміністрацыі, якая для Еўропы таксама не будзе спрыяльнай, хутчэй за ўсё не будзе спрыяльнай, будуць зусім іншыя праблемы і зусім іншыя клопаты. Сітуацыя будзе такая, што асабліва, на жаль, падкрэслю, на жаль, будзе заходнім палітыкам не да Беларусі. І вось менавіта ў такім неспрыяльным кантэксце асабліва будзе важна і для беларускай дэмакратычнай супольнасці, для беларускіх дэмакратычных сілаў нагадваць пра сябе, што такая краіна па-ранейшаму існуе і што нельга зачыняць вочы на тое, заплюшваць вочы на тое, што ў Беларусі адбываецца. Вот вы зараз у прынцыпе сказалі пра важнасць той місіі, ролі, якую выконваюць дэмакратычныя сілы, гэта як офіс Ціхановскай і яна асабіста, так і кабінет? Безумоўна, беларуская тэма не павінна знікаць. Калі пра Беларусь не будуць гаварыць, калі беларускай тэмы у публічнай прасторы не будзе, тады сітуацыя толькі пагоршыцца. А зараз наступаюць такія часы, калі, каб трошки парафразуючы Лукашэнку, калі Еўропе, да і ўвогуле захаду шмат у чым будзе не да Беларусі. Але вот вы таксама узгадалі, што на наступным тыдні ўжо будзе інаўгурацыя Трампа. Можа быць, будзе інаўгурацыя, а на наступны дзень перамовы па ўкраіне, і там вот Лукашенко, там ці Зянон Пазняк з Усавым прысутнічаюць, і тэма Беларусі ізноўку актуалізуецца, не чакаеце такого? Я думаю, што будуць размовы, канешне, будуць, і хутчэй за ўсё нават будзе асабістая сустрэча
Трампа з Путіным, мабыць, і досыць хутка яна адбудзецца, калі нават сёння была цікавая публікацыя ў часопісе Newsweek про тое, што Расія марыць про тое, каб Трамп прысутнічаў 9 мая 9 траўня на парадзе Победы у Москве. Ну, досыць фантастычна гэта ўсё выглядае, ну зусім фантастычна. Мне цяжка уявіць, што могуць быць нейкія такія радыкальныя падзеі, каб усё так змянілася, каб Трамп сапраўды туды прыехаў. Не, гэтага хутчэй за ўсё не будзе. Нейкія перамовы яны магчымы. Але пра што будуць гэтыя перамовы? Гэта будуць перамовы пра тое, каб спыніць гэтую вайну. І гэта хутчэй за ўсё будуць перамовы у трохкутніку Злучаныя Штаты, Украіна, Расія, магчыма, нейкім чынам падключыцца да гэтага Кітай. Ну, я думаю, што ўсё ж такі еўрапейцы адыграюць пэўную ролю. Прынамсі, буйныя краіны, як Великабрытанія, Францыя, Германія, магчыма, Польша. Калі мы гэта сябе уявім як нейкую вялікую канферэнцыю, якая будзе прысвечана мірнаму урэгуляванню і будучым стасункам у Еўропе, гэта вось тое, пра што марыць Пуцін, пра што марыць Лукашенко. Будзе вялікая канферэнцыя, дзе будуць вырашаны галоўныя пытанні і будзе абмеркаваны будучыні, на якіх прынцыпах будуць будавацца стасункі ў будучыні. Вось на такую канферэнцыю разлічвае Лукашенко, і на ёй ён бы хацеў бы прысутнічаць. Але пакуль нічога, у прынцыпе нічога не гаворыць пра тое, што такая канферэнцыя магчыма. Магчыма, будзе замарожана гэтая вайна. Магчыма, наадварот, будзе новы этап эскалацыі. Гэта вельмі цяжка пакуль сказаць. Тут столькі адкрытых пытанняў. Але вось нейкая мірная канферэнцыя пакуль нічога не гаворыць на карысць гэтай гіпотэзы. Дарэчы, мне падаецца, што гэта зразумеў і сам Александр Лукашенко. Калі мы паглядзім вось апошнія заявы, якія ад яго ідуць, і гэта і напрыканцы мінулага года, і ў гэтым годзе нешта даўно гэтага дыскурса пра тое, што будзе нейкая канферэнцыя, што ён будзе удзельнічаць, што ён патрабуе свайго ўдзелу, нічога гэтага няма. Напэўна, Лукашенко сам зразумеў, што пакуль яшчэ зарана казаць пра нейкую канферэнцыю. А калі ўжо ён хоча сапраўды, каб звярнулі на яго амерыканскія ўлады ўвагу, ён ведае, што ён патрэбна зрабіць. Калі будуць сапраўды нейкія пазітыўныя крокі у дачыненні да журналістаў Радыё Свабода, альбо ў дачыненні да амерыканскага грамадзяніна Дзянковіча, ну, магчыма, і звярнуць на яго ўвагу амерыканскія ўлады. Ну, паглядзім. Александр Фридман, гісторык і палітычны аглядальнік, быў з намі у штотыднёвым і аналітычным аглядзе на эфіры Еўрарады. До наступнай сустрэчы. На жаль, сёння ўжо трэба развітвацца, і спадару Александру трэба бегчы па справах. Галасавалку тут нават устроілі у нас у чаце нашыя слухачы і гледачы з прагнозамі, колькі ўсё ж таки намалююць Лукашенку у канчатковым выніку. Ну, але сапраўды, можа быць, варта будзе потым такую галасавалачку запусціць, бо тое, што тут зараз на хуткую руку стварылі з пытаннем, ці падтрымліваеце вы Лукашенку, ну, троху не адпавядае настроем і запытам наших гледачоў з выніку узгаданай тэмы. Але папрацуем над гэтым. Яшчэ раз подписывайтеся на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Вельмі шмат інфармацыі адтуль бяру сам і вам раю яго праглядаць. Ну і безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарады, каб не пропусціць наши наступныя стрымы са спадаром Александром. Націскайте на звоночек, подписывайтеся, расшэрвайте. Ну, самі ведаеце, што рабіць дарослыя, разумныя усе людзі, тыя, хто нас глядзіць, а спадара Александра слухае. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.